У рамках мерапрыемстваў, прымеркаваных да года малой радзімы і 75-годдзя перамогі ў вялікай айчыннай вайне, абласное аб'яднанне прафсаюзаў праводзіць акцыю «Прафсаюзны тыдзень лесу 2020». Толькі за сённяшні дзень на тэрыторыі гомельскага вопытнага лясгаса пасаджана больш як 7,5 тысяч дрэў. Разам з актывам грамадскай арганізацыі ў лес выехалі і нашы карэспандэнты. Удзел у грамадска-карысных акцыях для прафсаюзаў Гомельскай вобласці ўжо традыцыя. Сярод апошняга – пералічэнне амаль 100 тысяч рублёў на будаўніцтва мемарыялу ў вёсцы Ала Светлагорскага района. Што тычыцца пасадкі лесу, то ў гэтай акцыі прафсаюзы прымаюць удзел пастаянна. Толькі на працягу аднаго дня запланавана пасадзіць больш як 7,5 тысяч дрэў. Гэта сімвалічная лічба – 7500 раслін да 75-годдзя перамогі. Хоць справа не толькі ў колькасці. Акцыя всеобщая. Ну і профсоюзы, так же, как і часть общества, не можам оставаться в стороне. В любом случае, мы участвуем. І пасадка дерев, я считаю, ну для кожного чалавека это благое дело. Дерево вырастет, будет память. Тем более, вот именно восстановление тех массивов в нашей области, которые были подвержены именно к тому караеду. Ну, достаточно надо их возобновлять, высаживать. Я думаю, что это благое дело, которое участвуют все, в том числе и профсоюзы. На гэты раз для пасадкі падабралі дубы і клёны. Для лепшай прыжывальнасці зараз выкарыстоўваецца спецыяльны састаў – карпанцил. Яго распрацавалі ў інстытуце лесу. Клёны будуць выконваць перш за ўсё дэкаратыўную функцыю, бо гэты ўчастак знаходзіцца каля дарогі, а прача таго яго лісце паляпшае якасць глебы. Што тычыцца дуба, то для прамысловай перапрацоўкі ён будзе прыгодны праз 120 гадоў. Па вялікім рахунку, гэта падарунак для нашчадкаў. А прача таго, дуб устойлівы да караеда. У мінулым годзе толькі ў Макеўскім лясніцтве пашкоджаныя дрэвы прыйшлося высякчы на 40 гектарах. Гэта амаль 8 тысяч кубаметраў драўніны, для перавозкі якой неабходна 130 чыгуначных вагонаў. Сёлета сітуацыя маніторыцца практычна штодзень. На сённяшні дзень точна ніхто не можа сказаць, так як зіма вообще была непонятна. Ну, по крайней мере, пока никаких вспышек нету. Наблюдаем. Пока лёта его не заметно. В том году где-то уже апрель-май, он уже пошел в лёд. Поэтому вот надо смотреть именно в апреле-мае. Сёлетні план вясенняй пасадкі саджанцаў у Макеўскім лясніцтве 40 гектараў. Каля 8% з іх на рахунку прафсаюзнай арганізацыі. Алексей Сінцюроў, Евгенія Кухаронак, Ігар Марышчынка, Тэлерадыё, кампанія «Гомель».